Хвала Христу! Сёння з вами хачу разважаць не ўрывак пра самаранку, які чытаецца на літургію у трэцюю нядзелю Вялікага паста, а на сэрцы мне ляжыць і ў думках звярнуць увагу на гісторыю з Маісеем, которую мы чытаем у першым чытанні. З кнігі Зыходу, 17 раздзел. Народ прагнуў вады і наракаў на Маісея, кажучы: «Навошта гэта ты вывеў нас з Егіпта, каб замучыць смагаю нас і дзяцей нашых, і статкі нашыя?» І ўсклікнуў Маісей да Пана, кажучы: «Што зраблю я народу гэтаму? Яшчэ крыху і ўкамянуюць мяне». І сказаў Пан Маісею: «Прайдзі перад народам і вазьмі з сабою некаторых са старэйшын Ізраіля. І кій твой, якім ударыў ты Ніл, вазьмі ў руку тваю і ідзі. Вось я стану перад табою на скале ў Гарэбе, і ты ўдарыш у скалу, і выйдзе з яе вада, і народ будзе піць». І зрабіў так Маісей на вачах старэйшын Ізраіля, і назваў тое месца Маса і Мерыба з прычыны сваркі сыноў Ізраіля і выпрабавання імі Пана, калі казалі: «Ці ёсць Пан сярод нас, ці няма». Гэта гісторыя, которую многія з нас ведаюць. Ізраільскі народ будзе святкаваць гэты эпізод, калі Маісей ударыў кіем у скалу і пацякла вада. Это будзе адзін з момантаў святкавання падчас свята намётаў. І калі я чытаю гэтыя словы, мне шкада Маісея, як служыцеля Божага. Вось гэтае нараканне народа: «Навошта ты вывеў нас з Егіпта, а мы там жылі, ели там цыбулі нашыя, часнок, а тут нічога няма, дык іх жа ж ніхто на сілу не цягнуў». Вось увогуле хіба што любы корань наракання, канешне ж, ёсць там, дзе людзі неграма, не вінаватыя і так далей, але вот я неяк часценька як чую нараканне, неяк па-свойму так балюча гэта чую, калі нашае людское нараканне. Таму што не без нашага ўдзелу многія гісторыі адбываюцца. І вось народ наракае на Маісея, а Маісей зрабіў сваю працу, ён малайчына. Ён мужна заступаўся за народ, ён мужна падстаўляўся, ён мужна рызыкаваў, ён рабіў тое, што яму загадаў Гасподзь. Да Маісея прэтэнзій няма. Ён не цягне народ на пустыню. Ён выконвае свой абавязак, і народ сам ідзе, это была прапанова ад Бога. І народ сам ідзе, сам прымае гэтае рашэнне, сам пачынае рызыкаваць. І тут раптам Маісей аказваецца вінаваты, што ён вывеў. Ужо мне, канешне, хочацца за Маісея заступіцца, а яшчэ тым больш цяжэйшая гэта гісторыя, таму што ў кнізе лічбаў яна трошку па-іншаму апісваецца. І ў 20 раздзеле кнігі лічбаў мы чуем, як Бог дае наказ Маісею і Аарону учыніць гэты цуд. І чытаем мы: «І сабралі Маісей і Аарон народ к скале, и сказал он им: послушайте, непокорные, разве нам из этой скалы извести для вас воду? И поднял Моисей руку свою и ударил в скалу жезлом своим дважды, и потекло много воды, и пило общество и скот его. И сказал Господь Моисею и Аарону: за то, что вы не поверили мне, чтоб явить святость мою пред очами сынов Израилевых, не введете вы народа сего в землю, которую я даю ему».
І ось тую самую гісторыю кніга Лічбаў апісвае по-другому, апісвае, што Маісей не паверыў наказу Божаму ударыць у скалу, і розныя ёсць версіі, за што Маісей наказаў, за што быў наказаны Маісей Богам, і Аарон за што былі наказаныя. Розныя версіі, што яны не паверылі і двойчы білі ў скалу, што вось нявера праяўляецца ў гэтым пытанні, который Маісей кажа: «Няўжо мне з гэтай скалы ваду даставаць вам?» Ва ўсялякім разе Бог іх наказвае. Кажа кніга Лічбаў, наказвае Маісея і Аарона, і за гэты праступак яны не ўваходзяць у зямлю абяцаную. І ось тое, што парушае маё сэрца, гэта невялікую ж праблему зрабіў Маісей. Вот не праявілася вера ў ім, ён засумняваўся. Няўжо это такі страшны грэх? Няўжо это такая віна, што ён засумняваўся, і ён не ўваходзіць у зямлю абяцаную? Ды гэты народ, яны там намнога большых бедаў нарабілі. А ён нясе такую цану, вот этот выбранец Божий, которого любіў Бог. І такі фінал гэтай усёй гісторыі. І цікава, кніга Лічбаў кажа, што Аарон разам з ім, у Аарона атрымоўваецца это ўжо другі залёт. Першы быў з цяльцом. І Аарон таксама пацярпеў. У гэтым выпадку Бог таксама яго абвінавачвае, што яны ўдваіх не паверылі. І што паказвае мне асабіста гэтая гісторыя? Я некалі пачуў такую фразу у адной кнізе такого служителя Божага, который сказаў, што у памазання Божага ёсць свая цана. І мне цяжка на эту тэму разважаць, і не хочацца разважаць, таму што я не прыхільнік, як часта прынята ў касцёле, што калі ты з Богам, то адразу табе цярпець прыйдзецца. Этот культ мучаніцтва. Трэба цярпець, цярпець, цярпець. Я не ў такіх гісторыях, я не з такімі разважаннямі іду. Але эта фраза, яна мне рэдка што запамінаецца з таго, што я чытаю ці нешта чую, але гэта фраза, я ў яе паверыў, я зразумеў, што сапраўды так ёсць. Што памазанне мае сваю цану. Сила Божия, которая проявляется у служителях Божьих, ёсць этому своя цана. І это не толькі пытанне Маісея і Аарона. Яны, здаецца, нічога страшнага не зрабілі, а наступства ёсць. Іншыя праведнікі, напрыклад, цар Давід, абраннік Божы, ён палічыў народ, і Бог разгневаўся, і наступствы гэтага граху былі агромныя. Ці там Саул, кароль Ізраіля, напрыклад, ён у ахвяру не павінен быў, ён павінен быў пасля вайны з амалікіцянамі, калі не памыляюся, павінен быў усё забіць, усіх забіць. Ён узяў, склаўшы ў ахвяру, нібыта намеры такія, нібыта неблагія, а Бог не. Бог казаў іншае. І тады пра Самуіла Бог кажа яму, што для Бога паслухмянасць больш важная, чым ахвяры. І ў выніку Саул быў адкінуты ад служэння. Это больш трагічная постаць, канешне, Саул. Ці, напрыклад, прарок Йона, цікава. Ён уцякае ад задання Божага, і ён не хоча прапаведваць у Нініве. І ў выніку так склалася, што там да суіцыда амаль што даходзіць, яго выкідваюць у ваду, ён тоне, Бог яго ратуе такім чынам, што праглынае яго вялікая рыба, зрыгнула гэтая рыба, і пасля Йона ідзе прапаведваць. І што цікавага ва ўсіх гэтых гісторыях? Іншыя, можна знайсці іншыя гісторыі праведнікаў Божых. Егіпецкі Язэп, патрыярх Язэп. Цікава тое, што ніхто з іх не мае прэтэнзій да Бога. Ніхто з іх не наракае, што Бог нешта не так робіць. Гэтыя
мучанікі, амаль што мучанікі з кнігі Данііла, іх укінулі ў печ вогненную, яны Бога праслаўляюць, гавораць, што ён праведны ў судах сваіх. Там са львамі ўкінулі яму, таксама як бы прэтэнзій у прынцыпе да Бога няма. Вось што абагульняе ўсіх гэтых праведнікаў, нават таго самага Ёну прарока, да, вот то вобраз, канешне, некаторыя кажуць, што там не пра рыбу размова ідзе, што это нейкі вобраз такі, но тым не менш, ну, картинка прыгожая, да, цябе праглынула рыба, зрыгнула табой, а ты, як ні ў чым не бывала, пайшоў прапаведаваць. І ўсё нармальна, прэтэнзій няма. Ні да Бога, ні да рыбы, ні да кога, да, то ўсё нармальна. І вось это мяне ўражвае, што праведнікі Божыя, но ўспрымаюць это як нешта нармальнае. Маісей, пра которага мы сёння з вами разважаем, ён не мае прэтэнзій да Бога, што ён не ўвойдзе ў зямлю абяцаную. Давід не мае прэтэнзій, што Бог яго вот так вот карае за той ці іншы грэх. Вось гэтыя адносіны з Богам, такія глыбокія, сур'ёзныя, вот, яны вымагаюць, ну, нейкай зусім іншай паставы. Чым больш ты набліжаешся да Господа, чым больш ты ў сур'ёзных адносінах з ім, ну, за гэта ёсць свая цана. Ты не можаш быць ужо такім, якім быў раней. Ты не можаш дазволіць сабе тое, што дазваляў раней. І па жыцці я бачу па розных гісторыях такіх вось людзей, праведнікаў Божых, которых мне Господь дазволіў сустрэць, я бачу, што вот эта схема працуе. Я часам бачу вялікія трагедыі па-людску гледзячы ў жыцці такіх людзей, і там няма суджэння Бога, там няма прэтэнзій да яго. Таму што ўсё-такі дзейнічае тая логіка, што ў памазання Божага вот, ёсць свая цана, што калі ты напоўнены Господам і ты з Господам, ну там зусім уже іншыя заканамернасці тады працуюць. Некалі адзін з айцоў касцёла разважаў такі цікавы момант пра мучаніцтва першамучаніка Стэфана, дыякана. За яго забойства быў адказны будучы апостол Павел. І нехта з айцоў касцёла разважае, што вось дзіўная рэч, у царстве Божым яны разам сустрэнуцца, і ніхто не будзе мець прэтэнзій. Стэфан ні грама не будзе мець прэтэнзій ні да Саула за тое, што яго забілі, ні да Бога, чаму так дапусціў. Не, ўсё нармальна. І вот, калі праяўляецца Божая сіла, калі людзі вот пасвячаюцца яму, гэта звязана з пасвячэннем. Калі праяўляецца Божая сіла ў залежнасці ад таго, насколькі мы пасвячаемся, вось пасля вот, ну, нейкія такія вот гісторыі чамусьці. Вот этот Ёна, пра которага нават узгадваю, вот ён пайшоў і пакаялася цэлая Нініва. Вот я пражыў у Воршы 11 гадоў. Ворша не пакаялася ад маёй прысутнасці там. Хаця гэта горад па насельніцтву як Нініва. Я часта это параўноўваў. А вот Ёна пайшоў, прапаведваў, і такая сіла Божая праяўлялася, што вот і ўвесь і кароль Нінівы, і жыхары ўзялі і пакаяліся. І не таму, што Ёна гаварыў класныя інфармацыі, которые так кранулі іх. Упэўнены, што не. Просто, ну, вот такая вот цана памазання Божага. Вот праглынула цябе рыба, зрыгнула, прэтэнзій. Ты ідзеш, робіш сваю працу. І сіла Божая праяўляецца. Да, это і непростыя тэмы, але ўсё-такі, ну, я вот задумваюся, разважаю і разумею, што так ёсць. Что эта фраза, як бы мне не хацелася не разважаць на яе, вот, мне хочется и не успоминать эту фразу, что у помазания Божьего есть своя цена. Марта Рубен, которой Господь дал стигматы, которая лежала все жыццё парализованная, просто жах охопливая, вот, як Бог такое мог допустить. Охопливая жах людей, которые чуюць эту гісторыю, але не саму Марту Рубен. Яна не мела прэтэнзій да Бога, яна ўспрымала это як
ну, нешта вот нармальнае, адэкватнае, не робячы з гэтага ніякай там вялікай містычнай тэалогіі, цярпіце, цярпіце, трэба пакутаваць і так далей. Не, ну, вот Бог даў вот так вот, ну вот і даў. Ну і з Маісеем нешта падобнае, да. Вот мяне этот вобраз, ён зацапіў, ён уражвае, што любы б чалавек, хіба што ён бы павінен пакрыўдзіцца на Бога ў гэтым моманце. Вот Бог, я для цябе праз столькае прайшоў. Я столькі для цябе рабіў. І за такую ерунду, вот, ну это увогуле Маісей павінен быў праявіць гераізм веры, чарговы гераізм, каб б'ючы ў скалу, вот пацякла вада. Ну да, ён зрабіў это з морам. Ну але, ну ўсё адно это гераізм веры. Ён яго не праявіў, і вот наступствы, ён не ўваходзіць, вот Бог яго, ну, цяжка это назваць карай, ну, але вот так вот робіць. Каб зразумець гэтую ўсю логіку, да, не магу сказаць, што ў мяне аж такі вот вопыт менавіта ў такім напрамку, але, ну, ў плане разважання, да, я і разумею гэтую логіку. Ёсць вельмі цікавы, класны тэкст з кнігі Сіраха. Это 2 раздел, пачатак 2 раздела. «Сын мой, если ты приступаешь служить Господу Богу, то приготовь душу твою к искушению. Управь сердце твое и будь тверд, и не смущайся во время посещения. Прилепись к нему и не отступай, дабы возвеличиться тебе напоследок. Все, что не приключится тебе, принимай охотно, и в превратностях твоего уничижения будь долготерпелив, ибо золото испытывается в огне, а люди, угодные Богу, в горниле уничижения. Веруй Ему, и Он защитит тебя. Управь пути твои и надейся на Него». Вот цікаво, сын мой, калі прыступаеш, некаторыя перакладаюць, калі хочаш служыць Богу, калі приступаешь служить Господу, это не абавязак, што вот усе вот так вот павінны. Але калі ў цябе такія вот адносіны з Господам, што ты, як твайму творцу, табе хочацца нечага большага, хочацца паслужыць яму, хочацца большых адносінаў, ну тады падрыхтуйся, да, што, ну вот, у памазання ёсць свая цана, ёсць свае наступствы. Ну, але каб не гучала для нас это ўсё такое сумнае і страшнае, сапраўды здзіўляе мяне тое, што ніхто вось з гэтых біблейскіх памазанікаў, яны не маюць прэтэнзіі да Бога. Маісей, у яго няма крыўды. То есть ён это ўспрымае як абсалютна нешта нармальнае, таму што усе яны разумеюць гэтую тэму.